Прывітаннечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё ў Ютубе і ў Інстаграме. Там кожны дзень шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. Лукашенко на сустрэчы з навукоўцамі раптам загаварыў па-беларуску. Што праўда, хапіла яго толькі на одну фразу. Что нас адрознівае ад других, это есть белорусская мова. Нам не надо от этого уходить. Нам надо подумать о том, чтобы каждый белорус знал, ну пусть так сложилось, что это наш русский язык, нас, но русский язык нас не отличает от других, ну, допустим, от русских. А белорусская мова адрознівает от других. Поэтому русский язык, это мы и так знаем его лучше, чем белорусский язык. Так сложилось. Но уж следом и подтягиваться к русскому языку, следом должна идти родная белорусская мова. Пасля падзеяў 2020 года ўлады ліквідавалі Таварыства беларускай мовы, Саюз беларускіх пісьменнікаў, Беларускі пэн-цэнтр. Увесь час скарачаецца колькасць школ, у якіх навучанне вядзецца на беларускай мове. Справы кажуць пра клопат дзяржавы пра беларускую мову лепш за словы. Расія заявіла, што скарачае свае рэзервы ў доларах. Гэта адбываецца на фоне рэкорднага падзення расійскага рубля. Але прапаганда трымае галоўку. Вось як каментуе навіны кіраўніца Russia Today Маргарыта Сіманян. Пераводзім словы «іба неча» з прапагандысцкай мовы на звычайную. Спешна прадаем долары, каб хоць крыху запаволіць падзенне рубля. Але называем гэта скарачэннем рэзерваў «іба неча». Прапагандыстка Марыя Пятрашка лічыць, што нам усім крупна пашанцавала. И зараз мы доведаемся, чему. Ну, мы сейчас все готовимся, на самом деле, вот к референдуму. Мне кажется, нам очень повезло. Мы присутствуем в такое время, когда вот история развивается при нас. Мария подобрала цікавую формулёўку. Гісторыя развіваецца пры нас. Не грамадзяне робяць гісторыю сваёй краіны, а яна неяк развіваецца сама сабой. Але пры нас. Вось яна, а вось мы. Ідэальна для беларускіх уладаў. Бягуха Крысціна Ціманоўская запісвае максімальна крынжовыя тиктокі. У каменты да яе пішуць раз'юшаныя ябацькі. Ціманоўская чытае каменты і запісвае новыя тиктокі. Вонючая грязнокровка. Твое слово, пупсик. И я буду кем угодно. Люби меня, люби. Состояние у тебя истерическое. Можа падацца, што Ціманоўская крыху звар'яцела. Але гэта калі не ведаць, што тикток – соцсетка, якая складаецца з крынжу крыху больш, чым цалкам. Іншы контент там узлятае з цяжкасцю, што, канешне, не робіць відосы Ціманоўскай менш крынжовымі. Украінскі дэпутат Ябацька Яўген Шаўчэнка запісаў песню разам з беларускім артыстам Анатолем Ярмоленкам. Бардаўскі дуэт ностальгіруе па часах, калі не было смартфонаў, на фоне чырвона-зялёнага сцяга. Все было так просто, все было так важно. Куда же все это исчезло однажды? Ведь дело не в старых, отживших вещах и не в ностальгических тех временах. Шаўчэнка зняў вялікае відэа пра тое, як добра жывецца ў Беларусі, а песня стала саундтрэкам да яго. Пра парушэнні на выбарах і 1000 палітвязняў вы там не пачуеце. Толькі ныццё дзядоў пра тое, што мір змяніўся, а яны не. Крутые смартфоны себе покупаем, а близким при этом звонить забываем. Совсем перестали читать и писать, и смайлами стали слова заменять.
Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.